Гаспадар амбасадар, добрый дзень, дзякуй вялікі, што прыйшлі сёння да нас. Добрый дзень, дзякуй за запрашэнне. Калі дазволіце, я буду задаваць вам пытанні на беларускай мове, вы вельмі добра разумееце, а вы можете адказваць на той мове, на якой вам Канечне, гэта беларускае тэлебачанне, так, канечне. Я ўсё разумею на беларускай мове і думаю, што гэта было вельмі добра, если б кожны з нас, беларусы, палякі, маглі размаўляць на сваёй мове. І я думаю, што А сусед бы разумеў гэта магчыма так разумець усё. Дзякуй вялікі, што па-беларуску таксама вывучылі беларускую мову, размаўляеце. Гэта не такая частая з'ява, калі дыпламаты вывучаюць, хаця ёсць прэцэдэнты, мы іх ведаем. Я думаю, што нашы гледачы таксама ведаюць гэтыя прэцэдэнты. Гаспадар амбасадар, 31 жніўня прэзідэнт Анджэй Дуда адклікаў вас з пасады амбасадара Польшы ў Беларусі. Трэба адзначыць, што пасля 2020 года вы 3 гады не ездзілі ў Беларусь. Вы заставаліся афіцыйна тут на кансультацыях, так, але далей былі амбасадарам. Тое, што вы не маглі туды ездзіць, гэта моцна перашкаджала вам у выкананні вашых пэўных абавязкаў? Oczywiście bardzo przeszkadzało, dlatego że natura pracy. Вядома, вельмі замінала, бо сутнасць працы амбасадара і дыпламата заключаецца ў тым, што мы павінны працаваць у краіне прызначэння, каб усім назіраць блізку, мець блізкія кантакты, размаўляць. Але сталася, як сталася, не па нашай віне. Гэта была ініцыятыва ўладаў Менску, і мы мусілі ёй падпарадкавацца. Увесь гэты час я працаваў, меў блізкія кантакты з амбасадай і іншымі пляцоўкамі ў Беларусі. Але таксама рабіў і іншыя рэчы, бо час цяпер, скажам так, незвычайны, нестандартны, і стандартны падыход даводзіцца трохі змяняць, быць больш крэатыўным. Але вас 3 гады не адклікалі з гэтай пасады, то бок вы заставаліся амбасадарам. Гэта адзнака таго, што вы добра спраўляліся са сваёй працай, ці была нейкая надзея на тое, што адносіны вельмі хутка нармалізуюцца з рэжымам, і вы зможаце вярнуцца ў Менск? Nie powiedziałbym, że były wielkie nadzieje, że... Я б не сказаў, што былі вялікія надзеі на тое, што адносіны палепшацца, але дыпламатычныя кантакты падтрымліваюцца нават з тымі дзяржавамі, адносіны з якімі кепскія, бо каналы камунікацыі мусяць быць заўжды. Па шчырасці не было вядома, ці вярнуся ці не, і калі. Але захаванне пасады амбасадара было заўсёды вельмі важным, бо, па-першае, гэта было выразам пэўнай надзеі на тое, што нейкае паляпшэнне двухбаковых адносінаў усё ж магчымае, а па-другое, выразам павагі да дзяржавы як такой. Але гэтая сітуацыя цягнулася і цягнулася, і трэба было неяк вырашыць, бо амбасадарам я прабыў ужо больш за 5 гадоў. То бок тое, што вас зараз менавіта адклікалі з гэтай пасады, гэта звязана з нейкай падзеяй канкрэтнай, ці гэта проста супадзенне? Nie, to jest sytuacja dość... Не, гэта досыць звычайная сітуацыя. На пасадзе амбасадара людзі, як правіла, знаходзяцца па 4-5 гадоў. Я быў больш за 5 гадоў і надышоў час гэтую місію скончыць. Таму спадар-прэзідэнт прыняў такое рашэнне, бо надзеі на вяртанне, хутчэй за ўсё, няма. А вы удзельнічалі ў гэтым рашэнні? То бок вы згодны з гэтым рашэннем, што трэба было гэта спыніць? Oczywiście... Вядома, я не ведаю, як можна было б зрабіць іначай. Думаю, што гэта вельмі добрае рашэнне. Ёсць рэчы, якія вы за гэтыя 3 гады, што вы былі амбасадарам з Польшы, вам удалося ажыццявіць, якія вы лічыце поспехам польскай дыпламатыі ў адносінах з Беларусю? Myślę, że jesteśmy w bardzo takim... На мою думку, мы знаходзімся ў вельмі важным моманце развіцця адносінаў паміж нашымі народамі, развіццё адносін паміж афіцыйнымі ўладамі ў Менску і Беларусі, развіццё адносін паміж афіцыйнымі ўладамі ў Менску і Варшаве — гэта адная плашчыня. Другая — гэта тое, што мы суседзі, размаўляем на падобных мовах, так як цяпер вы па-беларуску, а я па-польску, і мы разумеем адзін аднаго. Але патрэбна яшчэ вельмі шмат працы, каб палякі і беларусы змаглі наноў паміж сабою пазнаёміцца, пераасэнсаваць сваю блізкасць, сваё суседства, беручы пад увагу тое, якая вялізная сёння беларуская дыяспара ў Польшы. У нашай краіне беларусаў сёння найболей, а на другім месцы па іхнай колькасці нашая суседка Літва. Гэта час, калі беларусы і палякі могуць больш даведацца адно пра аднаго. Але вы так і не адказалі на маё пытанне. Ці удалося вам зрабіць штосьці, вось, як польскай дыпламаты, щоб вы маглі назваць поспехам за гэтыя 3 гады? Ja jestem przyzwyczajony do tego, że o tym... Я прывык да таго, каб нехта іншы ацэньваў, што з'яўляецца поспехам, а што не. Мне здаецца, што мы наладзілі вельмі добрыя адносіны з рознымі беларускімі асяродкамі, палітычнымі, апазіцыйнымі, якія, на маю думку, увасабляюць аўтэнтычны голас беларускага народу. Гэта гаспадарня Святлана Ціханаўская, увесь кабінет і іншыя дэмакратычна апазіцыйныя асяродкі. Мне здаецца, што цяпер гэтыя адносіны знаходзяцца на якасна новым узроўні, яны вельмі блізкія. І гэта, калі вы ўжо настойваеце на такой фармулёўцы, можна лічыць
поспехам. Але на сапраўдныя поспехі давядзецца яшчэ пачакаць. Для нас усіх вельмі важна, каб змены пачаліся ў самой Беларусі. І гэта наша галоўная мэта. Główny cel. Ведаеце, на час вашай службы амбасадарам, калі так паглядзець і прааналізаваць, можна сказаць, што выпаў найгоршы перыяд у польска-беларускіх адносінаў, магчыма, нават за ўсю гісторыю гэтых адносінаў. Гэта міграцыйная вайна Лукашэнкі супраць Польшчы, гэта таксама скарачэнне магчымасцяў для польскай меншасці ў Беларусі, напрыклад, навучання. То бок палякі, якія жывуць у Беларусі, этнічныя, яны маюць менш зараз магчымасцяў навучацца. Гэта знішчэнне могілак і месцаў памяці, польскай памяці ў Беларусі, што з'яўляецца абсалютным дзікунствам для еўрапейскай краіны, такой як Беларусь. І, канешне, шмат хто з беларусаў лічыць это вялікім сорамам. Але як вы лічыце, ці вось гэтыя прэцэдэнты, ці гэтыя крокі, якія пагаршаюць нашы адносіны, можна было нейкім чынам перадухіліць дыпламатычна? Ці Польшча магла гэта перадухіліць, ці вы маглі гэта перадухіліць? Myślę, że chyba nie, dlatego że... Думаю, што хутчэй не, бо назіраючы я бачу моцнае імкненне сярод часткі прадстаўнікоў афіцыйных уладаў у Менску да рэінтэрпрэтацыі гісторыі, да вяртання да савецкага спосабу мыслення. Гэта нагадвае каток, і што б мы не рабілі, хоць мы стараліся, размаўлялі, прасілі, патрабавалі, нічога не атрымалася. Думаю, што рашучасць беларускіх уладаў была так вялікая, што яе нішто не магло стрымаць. Цяпер я спадзяюся, што гэта ўсё ж пачне некалі заканчвацца. Я глыбока веру, што адносіны паміж беларусамі і палякамі добрыя, а ў будучыні стануць толькі лепшымі. Але нам моцна замінае таталітарная пазіцыя менскіх уладаў. Я не думаю, што беларусы ў асноўнай сваёй масе неяк негатыўна ставяцца да палякаў, да нашай агульнай гісторыі, або ўхваляюць такія дзікія варварскія крокі, як, скажам, знішчэнне могілак. На мою думку, палякі і беларусы добра разумеюць адно аднаго, і надыдзе такі момант, калі мы пачнем адбудоўваць гэтыя могілкі, а польская меншасць у Беларусі зможа карыстацца нармальнымі, натуральнымі правамі, зможа вучыцца. Ці калісьці рэжым Александра Лукашенка шантажаваў Польшу, шантажаваў вас, ці праз вас перадавалі, напрыклад, такія меседжы, што калі вы не зробіце тое, мы ў адказ зараз будзем рабіць вось гэта і гэта? Cała... Усю палітыку апошніх часоў можна інтэрпрэтаваць як шантаж, але шантажу наўпроставага, як вы сфармулявалі, не было. Але было так шмат несяброўскіх, нават варожых крокаў. Я б не назваў гэта шантажом, а хутчэй мэтанакіраваным псаваннем двухбаковых адносінаў. Гаспадар амбасадар, калі мы размаўлялі пра поспехі таксама польскай дыпламаты, вы не ўзгадалі, напрыклад, перавод Анжэлікі Борыс пад дамашні арышт. Вы не ўзгадалі вываз 3 актывістак, якія былі затрыманыя, польскіх актывістак, так, з польскіх школаў, якія былі затрыманыя ў Беларусі, але ўдалося іх ўсё ж такі вызваліць і вывезці ў Польшу. Чаму вы не лічыце гэта поспехамі? Nie, to jest na pewno bardzo ważne. Гэта, безумоўна, вельмі важная падзея для людзей, якія былі ў турме і выйшлі з яе. Гэта вялікая перамога. Мы прыкладалі намаганне для вызвалення ўсіх і кожнага. Можа, не ўсіх зараз, сёння аднаго, заўтра іншага, але наогул мы дамагаемся вызвалення ўсіх палітвязняў. Бо тое, што адбываецца цяпер, абсалютна непрымальна. Я памятаю той час, і гэта было вялікай палёгкай, калі Анжэліка Борыс змагла выйсці з турмы, калі 3 жанчыны змаглі прыехаць у Польшу. І гэта фундаментальна важнае здарэнне. Але аб'ём таго, што яшчэ патрэбна зрабіць, нашмат большы. Нам нельга забывацца, што тысячы людзей там цяпер пакутуюць. Я не буду пытацца, я ведаю, што вы ўсё роўна не адкажаце на гэтае пытанне, што Польша ўзамен рэжыму Александра Лукашенка зрабіла, але ці вымушаная была Польша пайсці на нейкія кампрамісы, калі удавалася вось такія поспехі пэўныя зрабіць адносна прадстаўнікоў польскай меншасці ў Беларусі? Nie nazywałbym tego kompromisami. Я бы не называў гэта кампрамісам. Мне здаецца, з рэжымам трэба размаўляць досыць жорстка, і нейкія кампрамісы наўрад ці былі бы эфектыўнымі. Самае важнае, і многія прадстаўнікі рэжыму гэта, думаю, разумеюць, што Польша з'яўляецца моцным прыхільнікам незалежнай беларускай дзяржавы, і гэта перавага, якую многія цэняць. Я ўпэўнены, што трэба падтрымліваць кантакты, патрабаваць вызвалення палітвязняў, але не думаю, што трэба ісці на нейкія сур'ёзныя кампрамісы. Можа, хіба ў нейкіх дробных пытаннях, але агулам цяжка ісці на кампраміс у сітуацыі, калі ў 21 стагоддзі за 200-300 кіламетраў адсюль адбываецца абсалютна непрымальная рэч. І 1500 палітычных вязняў. Więc właśnie, i to jest... Менавіта, і мы вельмі занепакоеныя, бо гэта парушэнне права універсальнага характару, і з гэтым абсалютна немагчыма пагадзіцца. Мне здаецца, у Польшчы ёсць глыбокае разуменне, што мы проста не можам маўчаць.
Ведаеце, часамі кажуць, што захад, заходнія краіны, можа тут не толькі пра Польшу гаворка, але гаворка пра еўразвяз, можа ў цэлым, ніколі не мелі стратэгіі працы з рэжымам Александра Лукашэнкі, стратэгіі адносна Беларусі. Вы з гэтым пагаджаецеся, што мяняліся ўвесь час адносіны. То былі санкцыі, то былі ацяпленні, паездкі, спробы наладзіць нейкі дыялог з Лукашэнкам. Пазней зноў былі санкцыі, пазней зноў спробы наладзіць дыялог. Ці гэтае кола калісьці скончыцца і будзе нейкая абраная адна стратэгія? Ja myślę, że to są dwie płaszczyzny. Jest kwestia... На мою думку, тут дзве плашчыні. Ёсць пытанне стратэгіі нейкага модус аперанді ў дадзены гістарычны перыяд. Стратэгія здаецца нечым відавочным, калі гаворка ідзе пра польскую палітыку. У адносінах да Беларусі мэта заўсёды была вельмі адназначна акрэслена, і беларусы пра гэта ведаюць. Гэта спрыянне развіццю добрасуседскіх адносінаў, узмацненне беларускай дзяржаўнасці і спрыянне таму, каб у Беларусі адбываліся аўтэнтычныя дэмакратычныя працэсы. Без гэтага будзе вельмі цяжка захаваць суб'ектнасць беларусаў і незалежнасць дзяржавы. Калі беларускі народ не будзе мець права голасу. Беларускі народ павінен быць суб'ектам, гаспадаром на сваёй зямлі. І тут, мне здаецца, стратэгія Польшы або краінаў еўрапейскага звязу досыць нязменная. Нам сапраўды важна, каб беларуская дзяржава была незалежнай, дэмакратычнай. Аднак, калі вы кажаце, што часам нехта ездзіў і размаўляў, а часам не, гэта абсалютна не ад нас залежыць. Гэта залежыць ад таго, як паводзяць сябе ўлады ў Менску. І калі быў перыяд лібералізацыі, а ён быў, мы ўсе яго памятаем, тады ўдалося шмат што зрабіць. Гэта быў пачатак маёй місіі, я прыехаў у 2018 годзе. І той час лібералізацыі дазволіў беларусам крыху ўздыхнуць, адчуць, як спеў некалі Яцак Качмарскі, сілу і моц. І гэта было відаць 9 жніўня. Для іх было так натуральна і відавочна, што іх мусяць выслухаць. Але гэтага не адбылося. І цяпер беларускі народ сплывае крывёю. Усе ведаюць, якія страшныя рэпрэсіі, як доўга яны ўжо працягваюцца. Відавочна, што ў такіх умовах мы не закрываем дарогу да размовы, а гэта адбываецца з прычыны дзеянняў рэжыму ў Менску. Я б сказаў, што стратэгія ўвесь час не змяняецца, але спосаб дзеяння ў той ці іншы момант вызначаецца паводзінамі самога рэжыму. Давайте зараз паразмаўляем ужо пра новую вашу пасаду, якую вы атрымалі. Як бы закрыем гэтую тэму з тым, што было крышку раней. Намінацыя, якую вы атрымалі, яна называецца так, гучыць так: спецпрадстаўнік ураду да справаў супрацы з беларускай апазіцыяй. Вы ведаеце, што беларускія дэмакраты... Я штосьці неправільна сказаў? Упаўнаважаны прадстаўнік міністра замежных справаў, а не ўрада як такога. Міністра. Ministra spraw wewnętrznych. Канкрэтна вызначаныя асобы. Так, міністра. Але я тут пэўнага хачу увагу завастрыць на супрацы з беларускай апазіцыяй. Z białoruskimi... Беларускімі дэмакратычнымі асяродкамі. Але на чым будзе палягаць ваша праца вось на новай пасадзе? Чым вы будзеце зараз займацца, ці штосьці зменіцца для вас? No, samo życie napisało ten scenariusz. Mamy sytuację... Самое жыццё напісала гэты сцэнар. У нестандартнай сітуацыі даводзіцца шукаць нестандартнае рашэнне. Думаю, што на практыцы я буду рабіць многія з тых рэчаў, якія я рабіў дагэтуль, будучы ў нейкім сэнсе ў эміграцыі. Бо, як я часта казаў, як амбасадар, я быў у высылцы ў сваёй уласнай краіне. Я лічу, што беларуская суб'ектнасць у дадзены момант вельмі моцна сярод тых, хто з'ехаў, і мы маем наш уласны польскі досвед эміграцыі. У гісторыі Польшчы былі перыяды, калі выязджала шмат людзей з прычыну пераследаў часы камунізму, напрыклад. І тыя асяродкі кралі вельмі важную ролю ў развіцці так званай вольнай думкі, мастацтва, культуры, у падтрымцы народнага духу. Вядома, што ўсе справы вырашаліся надвісла, як і беларускае пытанне будзе вырашацца ў самой Беларусі. Але тыя, хто выехаў, маглі параўнаць, як выглядае жыццё ў Польшчы і ў краінах вольнага свету, ды перадаць свой досвед іншым. І тут без ваганняў скажу, паміж тым, што робіцца цяпер у Беларусі і ў краінах вольнага свету, фундаментальная розніца. І важна, каб гэты досвед перадаваўся тым суайчыннікам, якія засталіся ў краіне. Мне здаецца, што кожны з беларусаў, якія сюды прыехалі, ў той ці іншай ступені пацярпеў. Або яго пераследавалі, або ён з'ехаў, бо ён сам ці ягоная сям'я не бачылі перспектываў для жыцця ў ўласнай краіне. Але якая ваша роля ў гэтым будзе? Бо мы размаўляем пра вас, пра тое, No, што... w jakimś zakresie. Паколькі развіццё гэтых адносінаў адбываецца на розных узроўнях, палітычным, грамадскім, культурніцкім, мая роля таксама будзе ў тым, каб рабіць нейкі ўласны ўнёсак, спрабаваць каардынаваць дзейнасць розных інстытутаў, звяртаць іх увагу на пэўныя праблемы, прыслухоўвацца да праблемаў беларускай дыяспары. Зараз такое пытанне, крыху можаце яго палічыць правакацыйным, але як вы ацэньваеце працу беларускіх дэмакратычных сілаў? Яна паспяховая?
Ja myślę, że to jest ocena oczywiście należy przede wszystkim do samych Białorusinów. Думаю, што ацэньваць гэта павінны перадусім самыя беларусы, але я неаднаразова казаў публічна. Галоўнае, што ўдалося зрабіць Святлане Ціхановскай і ўсяму кабінету, вядомым беларускім палітыкам, гэта тое, што свет не забываецца пра Беларусь, што пра яе дагэтуль гавораць. Мне здаецца, што Святлана Ціхановская гэта першая асоба ў гісторыі, якая настолькі пераканаўча распавяла пра гісторыю беларусаў і вашыя пакуты на ўсіх палітычных узроўнях заходняга свету. Я ведаю пра розную крытыку, разумею, што людзі маюць права ацэньваць, бо існуе пэўнае незадаволенне з-за таго, што ўсё гэта не ўплывае на сітуацыю ўнутры Беларусі, але трэба шукаць нейкія рашэнні, як бы не проста тое не было. Я лічу, што зробленая справа ўжо ўражвае і варта цаніць кожны добры вынік. Калі мы будзем глядзець на развіццё падзеяў з гэтага боку і цаніць тое, што людзі робяць, розныя людзі з розных апазіцыйных колаў, варта цаніць аднаго, бо мэта ва ўсіх адна. Фактычна і офіс Святланы Ціхановскай, аб'яднаны пераходны кабінет, каардынацыйная рада, ну, гэта такі ўрад у выгнанні. Ці вы б пагадзіліся з тэзісам, што, а такі тэзіс існуе, і шмат хто яго падтрымлівае, што любы ўрад у выгнанні, ён наканаваны на паразу. Ніколі ён не зможа нічога выйграць, бо рэальна ён не мае ніякага ўплыву на тое, што адбываецца ўнутры краіны. Вы з гэтым пагадзіліся б, ці ў вас ёсць заўвагі да? Nie, dlatego że Не, вядома, складана казаць пра нейкі рэальны ўплыў у дадзены момант, але важны таксама сімвалічны аспект, інспірацыя. Важна, каб свет чуў, што беларусы змагаюцца за свабоду. Часам падаецца мне, што людзі чакаюць нейкіх крокаў, якія б вырашылі ўсё цудам і адразу, але такога не можа быць. Што будзе далей, мы пабачым, але тое, што ўжо здарылася, мне падаецца вельмі істотным. Дэмакратычны свет ведае пра сітуацыю, надае ёй увагу і стараецца аказваць дапамогу, а гэтага б не было, калі б не актыўнасць дэмакратычных сілаў. Таму я не хачу крытыкаваць, хоць і пагаджуся, што гэты ўплыў досыць абмежаваны. Але давайце будзем справядлівымі. Цуды рабіць даволі складаная справа. Я тут хачу для нашых гледачоў сказаць, што вы з'яўляецеся адным, магчыма, з лепшых польскіх экспертаў па Беларусі, Расіі, усходняй палітыцы. Не трэба сціпласці, таму што вы пачыналі ў 91-м годзе ў амбасадзе Польшы ў Расіі, яшчэ да развала Савецкага Саюза. На вашых вачах гэта ўсё адбывалася. Пазней вы працавалі ва ўсходнім дэпартаменце Міністэрства замежных справаў польскім. Пазней, праз там яшчэ нейкі перыяд вы ўзначалілі гэты дэпартамент. Пазней вы паехалі амбасадарам у Малдову, пазней у Беларусь. Вы 30 гадоў займаецеся гэтай тэматыкай. Вы добра ведаеце, што адбываецца, працэсы, ментальнасць людзей. На вашу думку, як гэта ўсё можа скончыцца? Як беларусы могуць атрымаць шанец? Дзе вось гэтае поле, дзе вось гэтая маленькая магчымасць, за якую можна будзе ўчапіцца, каб адбыліся нейкія перамены? No nie jestem prorokiem oczywiście, ale wydaje mi się... Я, вядома, не прарок, але, вяртаючыся да суб'ектнасці беларускага народу, ён выразна паказаў сабе і свету, што хоча жыць іначай, хоча мець уласную вольную дзяржаву. І ў цяперашняй цяжкай сітуацыі фундаментальна важна тое, што могуць рабіць людзі ў эміграцыі, развіваць культуру, мову, думку, беларускую ідэнтычнасць і спрабаваць рознымі спосабамі натхняць тых, хто застаўся ў Беларусі. Натуральна, гэты працэс не будзе хуткім. Ja tego nie wiem. Nikt z nas Гэта tego nie wie. пасіўнае чаканне, гэта проста чаканне таго, што само вырашыцца. Myślę, że 3 lata temu Яшчэ 3 гады таму ніхто не думаў, што будзе вайна, што Расія нападзе на Ўкраіну. Таму мы павінны прадугледжваць магчымасць розных сцэнараў. Але ў гэтай цяжкай сітуацыі трэба працягваць тое, што мы называем пазітывізмам, або працай ад асноваў, працай арганічнай, пашыраць веданне беларускай мовы і культуры, вучыць сваіх дзяцей размаўляць па-беларуску, выхоўваць людзей у прывязцы да айчыны. Гэта не дае хуткіх вынікаў, але гэта неабходна рабіць, каб вынікі тыя пабачыць. Так я разумею настрой беларусаў, якія адчуўшы эйфарыю ў жніўні 20-го году, пабачыўшы, якіх шмат, думалі, што ўсё скончыцца хутка. Не скончылася. Але вы па-ранейшаму ёсць. Вы гаворыце пра Беларусь. Вось, да прыкладу, пачынаецца кангрэс беларускай культуры. Існуе мноства ініцыятываў і адчуванне вашай супольнасці як беларусаў, як вольных людзей, еўрапейцаў, якія маюць святое права жыць ва ўласнай вольнай краіне. Думаю, з часам яно мусіць увасобіцца ў палітычную рэчаіснасць. Не вельмі аптымістычна, таму што чакаць гэта мала аптымізму, гэта азначае, што мы статысты ў гэтай справе, а актыўна нічога немагчыма зрабіць, ну то бок немагчыма нейкім чынам актыўна і хутка змяніць гэты рэжым. Але гэта ваше меркаванне. Апошняе пытанне ў мяне такое больш асабістае да вас, таму што я паглядзеў
чым вы займаліся і дзе вы працавалі. І мяне гэта крышачку здзівіла, бо паміж 91-2000 годам вы займаліся, можна сказаць, усходняй Еўропай, Расія, там, Беларусь і так далей. Пазней вы паехалі дарадцам у 2000 годзе ў Злучаныя Штаты Амерыкі, у амбасаду. Пазней працавалі ў канадскай амбасадзе і нават у нейкі момант узначалілі тую дыпламатычную пляцоўку. Але ў 10-м годзе, то бок 10 гадоў вы займаліся Паўночнай Амерыкай, вы вярнуліся і зноў ва ўсходні дэпартамент, у Малдову паехалі амбасаду, далей у Беларусь і зноў зараз займаецеся Беларусю. Чаму не багатая, спакойная Паўночная Амерыка, Канада, ЗША, дзе ўсё зразумела, адносіны нармальныя, як бы няма ніякіх вось гэтых дыктатараў, няма гэтага тырана расійскага крывавага. Чаму вы вярнуліся ў гэтую ўсходнюю тэматыку? Koleje losu ludzkiego są bardzo różne, czyli jest wiele czynników. На жыццё чалавека ўплывае шмат фактараў, і не заўжды ён можа быць гаспадаром свайго лёсу. Але я не шкадую, што шлях павярнуўся такім чынам. Я ахвотна вярнуся да ўсходняй тэматыкі пасля свайго амерыканскага досведу, бо яна надзвычай важная таксама для польскіх нацыянальных інтарэсаў, пабудова сяброўскага, прыязнага Польшы суседства. Таму я з вялікай радасцю вярнуся на ўсходні кірунак пасля 10 гадоў у Амерыцы, але ў дыпламатычнай працы таксама важная ратацыя. І чалавек, які ўвесь час працуе на ўсходзе і займаецца ўсходняй тэматыкай, не будзе найлепшым спецыялістам, бо патрэбны разнастайны досвед. Беларускія пытанні не вырашаюцца выключна ў двухбаковых адносінах, іх абмяркоўваюць у Брусэлі, у Вашынгтоне. Таму міжнародны досвед для дыпламата вельмі важны, каб мець розныя гледзяшчы і ўмець прэзентаваць сваю тэму на розных узроўнях ды розных пляцоўках. Але вы можете сказаць, што усходняя тэматыка вам просто бліжэй, ці гэта не так? Z pewnością tak. No, z pewnością Вядома, так, бліжэйшыя, бо беларусы нашыя суседзі. Я той чалавек, які быў вельмі звязаны з дзейнасцю салідарнасці ў Польшчы. Я бачу, як змяняецца Польшча. І глыбока веру, што змены магчымыя. Калі я размаўляю з усходнімі суседзямі, беларусамі, малдаванамі, то бачу пэўнае падабенства і бачу для іх надзею, грунтуючыся на польскім досведзе. Вядома, у кожнага народу свой шлях, уласная дарога. Тут няма універсальнага рашэння, але нейкія падказкі могуць прыдасца. Польскі досвед салідарнасці і глыбокіх зменаў у нейкай ступені натхняльны. Таму я зычу найлепшага перадусім нашым суседзям беларусам. Дзякуй вялікі, дзякуй за гэтую размову. Артур Міхальскі, спецыяльны прадстаўнік міністра замежных справаў да справаў супрацы з беларускімі дэмакратычнымі асяродкамі. Вось цяпер правільна назваў. Дзякуй вам за гэтую размову. Dziękuję wielki.